Кася! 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 Доброго ранку, сябри. Усім салют. А у нас Кася згубилася. Уже паўгадзіны яе шукаем, знайсці не можам. Сябры, поглядите, може яна до каго з вас забегла і сядзіць там тихенько. Не сядзіць? Лесик, тады нам трэба яшчэ падумаць, дзе Кася могла схавацца. Гэта ўсё яе хітрыкі. Любіць, калі мы хвалюемся і толькі пра яе і думаем. Ты мяркуеш, што яна зрабіла гэта спецыяльна? А як яшчэ? Што ты? Давай лепш выратавальнікаў выклікаць. Ага, з вялікім сабакам. Няхай ён гэтую жартаўніцу адшукае і укусіць. Лесик, помолчи, калі ласка. Так. Я выклікаю дапамогу. Што гэта? Вара, чуеш? Гэта не мышы? Я іх вельмі баюся. Эу, я тут! Дапамажыце! Ці не голас гэта Касі? Ён самы! Вось ты дзе! Касечка! Кася, на што ты ў кардонку схавалася? Касечка, з табой усё ў парадку. Што здарылася? Хутчэй расказвай, што за фокусы-покусы такія. Мы ўсю раніцу цябе шукалі. Лесик, не прыспешвай. Давай мультик паглядзім, а потым нам Кася ўсё раскажа. Ну, Кася, рассказывай. Як ты трапила ў вялізную кардонку? Для справы я вырашыла стаць знакамітай актрысай. І менавіта таму ты схавалася ў кардонку? Пачакай, Лесик, не прыпыняй Касю. Дзякуй, Варачка. Дык вось, я вырашыла стаць знакамітай актрысай і пачала шукаць сабе самыя прыгожыя сукенкі. Ну, актрыса ж павінна прыгожа выглядаць. Ну, вядома. А мне ўсё ж таки не зразумела, чаму ты ў кардонцы схавалася? Гэта ў цябе роля такая? Не, у кардонцы складзены ўсе ўпрыгажэнні і розныя стужачкі, заколачкі, усё, што можа актрысе спатрэбіцца. А, ты уціснула туды нос і цябе накрыўка прыхлопнула. Ага, амаль што так і было. Бедненькая Касечка, гузакоў няма. Няма. Спачатку я не зразумела, што адбылося. Нават спужалася крыху. А потым мне спадабалася так хавацца. Уяўляла, што ты мядзведзь і ляжыш у бярлозе. Лесик, ну які мядзведь? Кася маленькая зайчаня. Яна сама казала, што хоча быць знакамітай актрысай. Казала. А чаму б ёй тады не паспрабаваць сябе ў ролі мядзведзя? Кася, як табе такая ідэя? А што? І паспрабую. Цікава, як наша будучая знакамітая актрыса з гэтай роляй справіцца? Сябры, вы будете строгім журы. Дамовіліся? Кася, пачынай. Цябе здымаюць усе кінакамеры свету. Падкажыце, чым любіць ласавацца Мішка? Гэта вельмі лёгкае пытанне. З ім усе дзеці справіліся. Ой, мёд? Так много. Мёд дапаможа ў ролю ўвайсці. Мне што? Яго трэба з'есці? Калі хочаш стаць сапраўднай актрысай, еш. Увесь? Вядома, увесь. А як справішся з гэтымі слоечкамі, мы табе яшчэ прынясём. Ой, калі ўсё з'есці, можа і жывот разбалецца. І праўда можа. Я сама стану ліпкая, як мёд. Можа і такое стацца. Але калі ты не з'ясі ўвесь мёд, ты не станеш сапраўдным мядзведзем. Кася, можа, ты паспрабуеш сябе ў другой ролі? Не, я буду мядзведзем і вельмі знакамітым. Вара, нясі яшчэ мядок. Не-не-не, ён не спатрэбіцца. Нясіце мне мяккую падушачку. А навошта? Я буду мядзведзем, які упаў у спячку. Так, Касечка, выбірай, якая табе больш спадабаецца. Ай, давай усе. Я буду спаць да вясны. Всё, не шуміце тут. Кася, мядзведь, спіць. Ну і ну. Вара, яна і праўда спаць да вясны ўздумала? Не ведаю. Я ж просила цішэй. У мяне спячка. Прошу не перашкаджаць.
Кася, глядачі мультфільм чекають, а ти просиш не шуметь. Як бить? Без мультика дітей нельга покинуть. Ну, добре, я трошки откладу свою спячку, разом з вами мультфільм погляджу, а після знов буду самою знакомитою актрисою у ролі медведя. Домовилися. Тоді глядім мультфільм. Ой, цудовний мультик. Після його хочеться бігати, скакати, гучно сміятися. Ось гэтым ми зараз і займемся. Кася, а ти, здається, хотіла у спячку залегче? Ой, і правда хотіла. Не передумала? Ніколечки, можете усім об'являти про гэта. Увага, увага! Актриса Кася розпочинає зимову спячку. Ти забився сказати знакомитая актриса Кася. Пробачте. Знакомитая актриса Кася розпочинає довгу зимову спячку. Все, сядите тихо. Мовчим, Лесик. Ага, спробуємо. Снова перешкоджаете. Лесик, посидим у тишині. Нам що, так до весни сидіти? Напевно. Сябры, подлічыце, калі ласка, колькі месяцаў до весны засталося. Колькі? Глядачі кажуть, амаль увесь студень і увесь люты. Што? Нам прыйдзецца 2 месяцы ў маўчанку гуляць. Трэба нашу знакамітасць будзіць. Так. Кася! Кася! Прачынайся! Прачинайся, Кася. Ще не весна. Вясна, прачынайся! Ну, спитайтеся у глядачу, яка я зараз пора году. Допоможете? Правда зараз весна? Правда, правда, Кася, уставай! Як весна? Де весна? Няўжо я так довго у спячці була? О, я сапраўдная актриса, так справилася з ролью медведя. Касечка, ты самая лепшая актриса. І медведь з цябе атрымаўся, што трэба. Толькі зараз, вядома, не весна. Як? Ви мене подманули? Подманваць недобра. Лічы, што мы цябе разыгралі. О, яшчэ сябрамі называюцца. Кася, мы твои найлепшыя сябры, але мы думали про нашу программу. Гляди, добраранак – самая веселая и цікавая передача для детей. І што? А тое, што за твоёй спячкі мы до весны маўчаць павінны былі б. Ці шаптаць увесь час. Ой, і правда, не вельмі весела. Тады з мяне не атрымаецца сапраўды знакамітай актрысы, так? Чаму? Таму што я не змагу ролю мішкі выконваць. Кася, можа табе паспрабаваць ролю прыгожай дзяўчынкі-зайчаняткі? А мы табе дапаможам. Ой, і правда, я буду самым вясёлым зайчаняткам у свеце. Як вам такая ідэя? Цудоўна. Так. А цяпер, можа, разам мультфільм паглядзім. З задавальненнем. А зараз час па сваіх справах бегчы. Дзеці на заняткі, дарослыя на працу. Усім самага цудоўнага дня, сябры. Толькі не забывайце, што зранку Мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку.